Солнце ў вока, усім дарогі. Ну што, адпачынак мой скончыўся. По факту я прасверліў між пальцамі, балгаркай цісануў палец, праткнуў вельмі брудным дротам палец. Ён такі распух, колер быў цікавы, але, падаецца, прайшло. Даў па руцэ тапаром. Добра, што не тым бокам. Вось, разбіў нагу. Меня объели мошки месцамі да валдырэй просто. І в канцы я яшчэ і захварэў. Надвор'е гэтае такое, ну, неразумелае, яшчэ і прыхварэў. Ціх добра адпачнуў. Зараз вон на працы. Ляжаў, вырашыў, што не магу ляжаць. Хаця і рухацца цяжкавата. Карацей, прыбраўся крыху. Што яшчэ паробіш?